Литература белорусская. 6 класс. Рыгор Барадулин. Уцякала зима ад вясны. Уцякала зима ад вясны. Па кустах вербалозаў рагатых ёй каптан абарвалі яны, і на голлі матляецца вата. Уцякала зіма ад вясны, уцякала па рэках, азёрах, лёд затрэскаў, закрэктаў, заныў, здрадзіў лёд, і вада на прасторы. Толькі звон крыгалому ў ачах брод шукаюць бярозы бяглянкі і трымаюць на ніцых плячах, як дзяцей палахлівых, буслянкі. А вясна даганяла зіму. Заяц скочыў у лужу блакіту, бо на хвост наступіла яму, і пралескі распырскаў, раскідаў. І ўцякала зіма ад вясны, пад нагамі ламачча затлела, парастрэсла па сцежках лясных, снег апошні свой з ландышаў белых. Уцякала зіма ад вясны, уцякала.